Паміж рачулкамі дзвюма актыўны ўвесь як полымя. Вырас горад мой родны, хоць невялікі, але годны. Горад гэты Жодзіна, маленькая наша родзіна. 4-е стагоддзе ўжо стаіць, ніхто не зможа загубіць. Гавораць, Радзівіл Багуслаў сам узяў і слабаду тут заснаваў. Назваў яе Багуслаў поле, аднак змянілася назва па няволі. Слабада цяпер Жодзінская, бо рака там Жодзінка. Зарабілі тут плошчу гандлёвую, немалую, ды прыбытковую. Але забылі ўсе Багуслаў Радзівіла. Вёска цяпер сама сабе назву ўтварыла. Прайшлі гады, слабада развівалася, афіцыйная назва зноў памянялася. Жодзін, новая назва пасёлку, яна на мінулую падобна па толку. А двароў усё больш, царква пабудавалася, развівацца прамысловасць пачыналася. А як чыгунку ў мястэчку праклалі, прыпыньку назву Жодзіна далі. Потым гэтая назва стала асноўнай і да гэтага часу застаецца нам роднай. Аднак у Жодзіна прыйшла бяда, пачалася вялікая айчынная вайна. Браты Купрыянавы за радзіму сваю змагаліся да смерці ў гэту вайну. Аляксандр Савіцкі ў час барацьбы фашыстаў знішчаў, падрываў цягнікі. Шмат тады ў партызаны людзі ішлі, змагаліся все да канца вайны. Перамаглі мы, прыйшоў мірны час, у Жодзіна робяць першы белаз. Прыгожая вуліцу ім будуюць, людзі новы горад рыхтуюць. У нашым горадзе заўсёды прыгожа, ён і славутасці паказаць можа. І комплекс на месцы слабады Багуслава, і помнік братам-героям, якім вечная слава. Адкрыт і Жодзінскі краязнаўчы музей, які кожны дзень чакае новых гасцей. Там уся гісторыя гораду ад самага старажытнага моманту.